У Гродзенскай вобласці пражывае 58 900 людзей з інваліднасцю. Гэта 11% ад агульнай лічбы па краіне. Уразлівая катэгорыя грамадзян забяспечана ўсебаковай сацыяльнай падтрымкай. Гаворка ідзе пра комплексны падыход у пытаннях сацыялізацыі, уцягванне ва ўсе сферы жыццядзейнасці, пашырэнне межаў безбар'ернага асяроддзя. Так што год у Гродзенскай вобласці да 100 аб'ектаў сацыяльнай інфраструктуры становіцца безбар'ерным асяроддзем. Действительно, делается все возможное для того, чтобы наиболее максимально создать комфортные условия для наших людей. Это и приобретение низкопольного транспорта, где могут воспользоваться им люди с инвалидностью, именно инвалиды-колясочники. Это благоустройство и приведение в порядок жилых, конечно, домов, но здесь есть определенные сложности, когда старые постройки невозможно приспособить безбарьерной средой. Сегодня, если вы наблюдаете, можно увидеть новые микрорайоны в городе Гродно, которые действительно и дороги, и тротуарная сеть, и, скажем, все есть для того, чтобы воспользоваться действительно безбарьерной средой. Это понижающая бордюры, это светофоры с озвучиванием, да, для наших инвалидов по зрению, это тактильные направляющие. Галоўная задача, якая стаіць перад спецыялістамі профільных ведомстваў, памяншэнне і ў выніку ліквідацыя нязручнасцяў, з якімі сутыкаюцца людзі з інваліднасцю. Удасканаленне работы ў гэтым напрамку будзе прадоўжана. А гэта значыць, што бар'ераў у жыцці людзей з абмежаваннямі будзе становіцца менш.